У 1912 годзе фатограф і падарожнік Ісаак Сербаў завітаў на Случчыну ў Беларусі і знайшоў там цікавых незвычайных людзей, выбранцоў. Нібы драгавічы, як піша Сербаў, але нейкія іншыя, высокія, з гонарам прадстаўнічыя, старыя не развітваюцца з калітой ды шыбетай, кісет для табаку. Жанчыны носяць наміткі. Па хатах дзе-нідзе яшчэ заставалася глінабітная падлога, але, што важна, выбранцы цярпець не маглі, калі іх называлі сялянамі, бо яны іншыя. Таму і насілі боты, а не лапці, а як няма магчымасці, то лепш басанож, бо не сяляне яны. А хто ж тады? Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра выбранцоў, як і калі паўстала выбранецкая пяхота. Каго туды бралі, выбіралі, якую мелі зброю, урэшце, як пад Слуцкам выбранцы праз стагоддзі засталіся як асобная парода людзей. Не шляхта, але і не сяляне. Калі Стэфан Баторый быў абраны каралём Рэчы Паспалітай, то, канешне, як чалавек вайсковы, быў у жаху. Чаго? Ад стану нашага войска, што ў Польшчы, што ў Літве. Асноўная сіла гэтага войска – конніца, язда. Прычым лёгкая. Яно зразумела, бо калі ваюеш з маскавітамі і татарамі, то маеш адпавядаць. Але цяжкая конніца – рыцарскага ўзору, артылерыя занядбаная, няма талковых сапёраў, то як штурмаваць замкі? Ды дзе пяхота? Вось Баторый і пачаў ва ўмовах вайны з Масквой свае спешныя вайсковыя рэформы, сярод іх стварэнне лёгкай пехоты па вугорскаму ўзору, то бок як тыя гайдуцкія фармацыі, якія ён прывёў з сабой у нашу дзяржаву. Спачатку ў Польшчы, пасля ў нас з'явіліся першыя выбранцы. Іх не проста выбіралі з каралеўскіх валоданняў, ты і ты. Важна, каб сам чалавек хацеў служыць, каб цягнула яго да вайсковай справы, за службу сацпакет, вызваленне ад падаткаў, павіннасцяў, вольнасць ды жолт, жалаванне, як у іншай наёмнай пяхоты. Калі вайна, выбранец, не чакаючы, меў з'явіцца на пункт збору, прычым са сваёй рушніцай, сякерай на доўгім тронку ды шабляй. Адметная рыса – блакітны мундур, жупан, дэлі ці ферес-ферезія, накшталт паліто з багатымі галунамі і кароткімі ці прарэзнымі рукавамі, ды магерка з пером на манер вугорскай пяхоты. Блакітны ці сіні – традыцыйны колер пехоты ў Рэчы Паспалітай, а ценні вызначалі на месцы харунжы ды ротмістры. Адрозненне ад непасрэдна вугорскіх гайдукоў у барве, то бок у колеры мундура, у тым, што на сіні жупан тыя накідвалі крывава-чырвоныя дэліі. Важна, што ў мірныя гады выбранец не забываўся на сваю справу. Раз на квартал вучэнні, зусім сваім, не толькі зброя і барва, але і свой порах, сваё волава да куляў. Ну, а ліць самі кулі можна было і на месцы. Былі такія сабе кішэнныя кулялеечкі, нагрэў, расплавіў метал ды адліў дзялоўта. Трэба адзначыць, што вугорскі ці мадзьярскі ўзор пехоты – гэта своеасаблівы тактычны феномен 16-17 стагоддзя. Значна больш мабільны, чым падвойныя фармацыі пікінеры плюс мушкетэры і больш дысцыплінаваныя, чым ландскнехты. Да таго ж выдатныя сапёры. Кожны шараговец меў апроч рушніцы і шаблі сякерку і як зброю, і як інструмент. На кожны дзясятак пехоты быў воз са скарбам і багатым шанцавым рыштункам. Што тычыцца рушніцы, гэта была зброя лонтовая, то бок фіцільная. Такі замок з фіцілём, як з запальным элементам, быў просты і надзейны што ў вытворчасці, што ў абслузе. Карыстаўся попытам да канца 17 стагоддзя. Дзейнічае так. Сюды, на паневку, палічку, падсыпаўся порах з парахаўніцы. У ствол порах сыпаўся з папяровай дудкі, набоя загорнутага ў паперу, порах і куля з гары. Куля скусвалася, порах сыпаўся, забіваўся пыжам з той жа паперы. Куля з губы туда ж. Прымерыў лёнт, раздуў лёнт, пацэліў, стрэліў. Такая рушніца лёгкая. Гэта не двухметровы гішпанскі мушкет, з якога не пацэліш без фаркета, падстаўкі з відэльцам пад цэўё. Пераносіцца лёгка. У бліжнім баі закідвалася за спіну і ў ход шла шабля, валоданнем якой выбранцоў таксама вучылі. Адсюль універсальнасць і мабільнасць гэтае пехотнай фармацыі.
Першы раз выбранцы разам з гайдукамі Баторыя праявілі сябе ў баях за вялікія лукі супраць Івана Жахлівага. Тая вайна, як мы памятаем, была слаўнай і пераможнай. Баторый меў вялікія пляны, каб як мага болей сялянаў зацягнуць у выбранцы. Але сабатаваў усё гэта найперш Сойм. Маўляў, не, давайте выбранцоў толькі з круляўшчызны, з каралеўскіх земляў, а нашы сяляне хай далей за плугам ходзяць, ну а ваюе хай шляхта. Гэта жудасна архаічнае мысленне ўжо нават на той час. Арандатары на каралеўскіх землях туды ж, бо выгодна, каб селянін гнуў спіну ды плаціў чынш. А вайна? Дзе там тая вайна? Карацей, справу сабатавалі. Таму ані ў нас, ані ў Польшчы выбранецкая пяхота так і не стала масавай з'явай. Таксама не хапала афіцэрскіх кадраў, паручнікаў, харунжых, палкоўнікаў, ротмістраў. Малавата было годнай падрыхтоўкі. Для прыкладу, вугорскага пехацінца вучыць трэба было 3 гады, а нашых выбранцоў спісвалі акурат з вугорцаў. Карацей, на жаль, гаворка была пра тысячы, а не пра дзесяткі тысяч жаўнераў, як магло бы быць. З часам выбранцоў пачалі браць магнаты для сваіх прыватных арміяў. Часта іх называлі гайдукамі. Вось адсюль шматлікія прозвішчы Гайдук, Гайдукевіч, Гайдукоў, Гайдученка. Багата ў нашых краях. Дык вось, у першай палове 17 стагоддзя 97 выбранцоў, палова Харугвы, напрыклад, служылі ў слуцкім замку ў Радзівілаў. І вось пра іх мы пагаворым больш падрабязна. У 1637 годзе Багуслаў Радзівіл выдаў загад, каб адабраць па аднаму выбранцу з кожных 10 валокаў зямлі для свайго гарнізону. Вербавалі таксама збяднелую шляхту, ды наўпрост вольных людзей з усіх старон. Не абы каго, але прыгожых, рослых, статных, да службы ахвотных, ды нежанатых. Зямля давалася на вечнасць пры ўмове нясення вайсковай службы, а далей пераходзіла па спадчыне па мужчынскай лініі, то бок фармаваліся дынастыі. На гэтым не ўсё. Князь загадаў абіраць выбранцам жонак з прыгонных сялянак, таксама статных ды высокіх. Для дзяўчат тое было шчасцем, бо з прыгону траплялі на свабоду. Ну, натуральная селекцыя. Напішыце, што пра гэта думаеце ў каментарах, добра? І тут цікава, бо традыцыя выбранцам жаніцца на жанчынах-выбранках са сваіх захоўвалася вельмі доўга і перажыла тых слуцкіх радзівілаў. Выбранцоў пасялілі каля Слуцка ў вёсках, якія абязлюдзілі пасля маскоўскага патопу, невядомай вайны. Вядомыя 6 такіх вёсак: Сярагі, Варкавічы, Лучнікі, Бранавічы, Падзёры ды Агароднікі. Цікава, што яшчэ раней да выбранцоў вёскі, відаць, былі няпростыя. Бо ў Лучніках, верагодна, жылі людзі, што майстравалі лукі, а ў Бранавічах збройнікі, якія ладзілі бронь, аружжа. Службу неслі выбранцы ва ўзросце ад 20 да 40 год, хоць былі і нібы старэйшыя па палцінніку дзядзькі. Адной ці 2 ротаў на слуцкі замак хапала. Гэта пяхота, мушкецёры, грэнадзёры, а былі таксама флейтысты ды барабаншчыкі. Туды наогул маглі браць хлапцоў ад 13 гадкоў. Камандавалі ўсім прафесійныя афіцэры, а вось унтэр-афіцэрамі, а зрэдку нават харунжамі маглі быць самі выбранцы. Далей была Расея, у якую слуцкія выбранцы, як група са сваім спосабам жыцця, дакладна не ўпісваліся, бо ім пачалі навязваць фізічную працу. А яны ж людзі вольныя. Бунтавалі. Уявіце, што да сярэдзіны 19 стагоддзя начальнікам у кожнай вёсцы быў капрал са сваіх. Ну і вось гэтыя капралы пайшлі ў Менск, губернскі цэнтр, разбірацца. Маўляў, калі іх будуць прымушаць працаваць, то пойдут куда сами пожелают и где смогут сыскать свою Речь Посполиту и Харугвы, то есть роты. Так записал царский чиновник. Далей была экзекуцыя, застрашванне і пакаранне з казакамі, паліцыяй, следчымі. Ну, хто ўсю гэтую кашу заварыў і што рабіць? Былі і ахвяры, загінуўшыя сярод ужо сялянаў-выбранцоў, якія не мелі зброі. Іх забівалі да смерці. Цікава, што пішуць пра выбранецкія косы, якія зрэзалі з палонных маскалі. Што за косы? Аказваецца, мужчыны мелі традыцыю насіць даўгія валасы і заплятаць у косы на прускі манер. Засталося гэта з 18 стагоддзя.
Цікава, канешне, што, нягледзячы на рэпрэсіі, выбранцы надалей адмаўляліся плаціць чынш ды адпрацоўваць паншчыну. Па дакументах, канешне, яны былі залічаныя ў сяляне. Але, як я ўжо казаў на пачатку, самі сябе сялянамі ніколі не лічылі, ды жонак надалей ажно да 20 стагоддзя бралі са сваіх, блізкіх па духу свабодных людзей. Часам гісторыкі задаюцца пытаннем, а чаму ўвосень 1920-га слуцкі збройны чын, моцны ачаг антыбальшавіцкага супраціву, паўстаў акурат там, на Случчыне? Чаму не Полачына або дзе пад Бабруйскам? Дык вось вам адказ. Парода. Калі чалавек на працягу стагоддзяў адчувае сябе свабодным, разумее, што такое свая земля, гонар, зброя, канешне, будзе іншым. Так яно і адгукнулася з сівой даўніны. Цікава, вось калі б рэформа Баторыя сапраўды была паспяховай, і выбранцы сталі масавай паўсюднай з'явай яшчэ 400-450 год таму, як бы выглядала наша краіна? Ці была б у нашых прадзедаў і прапрадзедаў іншая свядомасць? Пішыце ў каментарах, што пра гэта думаеце. А на сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!